Грамадзянам Польшы з 1 ліпеня дазволены часовы бязвізавы ўезд у Беларусь. Такое рашэнне прынята кіраўніком дзяржавы Александрам Лукашэнкам з мэтай падтрымання добрасуседскіх адносінаў з сумежнай рэспублікай. Новаўвядзенне будзе дзейнічаць да 31 снежня бягучага года ўключна. Перасякаць мяжу без візы будзе магчыма ў пунктах пропуску на беларуска-польскім участку. Таксама грамадзяне Польшы атрымаюць дазвол знаходзіцца ў пагранічнай зоне без пропуску пры вусным паведамленні аб намеры наведаць канкрэтныя населеныя пункты і мэтах візіту. Для безвізавага ўезду Беларусь неабходна прад'явіць дзеючы дакумент для выезду за мяжу аўтамабілістам зялёную карту, а таксама мець пры сабе медыцынскую страхоўку. Пры гэтым ПЦР-тэст і сертыфікат аб вакцынацыі не патрабуецца. Тэрмін знаходжання паляка ў Беларусі па безвізе не павінен перавышаць 90 дзён каляндарнага года. Уся падрабязная інфармацыя размешчана на інтэрнэт-партале Дзяржпагранкамітэта Рэспублікі Беларусь.